Для сучасных працаўнікоў рэгіянальнай прэсы Георгій Тамашевіч – сапраўдны карыфей брэсцкай журналістыкі. На прафесіянальным рахунку сённяшняга юбіляра шмат рэалізаваных творчых праектаў. За яго плячыма праца ў шматтыражцы, ведамасным радыёпрадпрыемства, газеце «Заря» і яшчэ шмат дзе. А ўжо пазней Георгій Сцяпанович узначаліў абласное аддзяленне Беларускага саюза журналістаў. Павіншаваць і ўспомніць пра дасягненні майстра слова прыйшло шмат гасцей. А за гэтымі дасягненнямі ў галіне журналістыкі стаіць карпатлівая і адказная праца, запэўнівае юбіляр. Это очень сложное дело, журналистика. Не все в ней могут быть, и не все смогут быть, будем говорить, на том полезном уровне и для жизни, и для личности конкретно журналиста. У цэнтры ўвагі яшчэ адзін паважаны чалавек – Уладзімір Гетманчук. Працоўны шлях пачаў з першага сакратара брэсцкага райкама камсамола. Былі і іншыя адказныя пасады, у тым ліку намеснік старшыні аблвыканкама. За плячыма Уладзіміра Мікалаевіча багаты ўпраўленчы вопыт. Аб гэтым не раз узгадалі на сустрэчы. Хоць зараз юбіляр і на пенсіі, але працягвае актыўную грамадскую дзейнасць. У меня осталась одна стезя – участвовать в общественной жизни. Но я постараюсь свой опыт жизненный, который у меня накопился за это время, сполна отдавать тому, чтобы участвовать во всех делах наших ветеранов. Ну и естественно, что всегда готов оказывать молодежи свою поддержку, свои советы давать. Георгій Тамашевіч і Уладзімір Гетманчук – тыя людзі, якія ў свой час зрабілі шмат для сваёй дзяржавы і для сваёй вобласці. Зараз яны на пенсіі, але, нягледзячы на гэта, застаюцца маладымі ў душы. Судьба любой страны, любого региона, она прежде всего зависит от того, какой ее делают люди. И нам в Рещине действительно очень повезло на то, что в нашей области работали и работают замечательные люди, творческие люди, люди-управленцы талантливые. А всегда от кадров очень многое зависит. Прадстаўнікі СМІ і іншых арганізацый прыйшлі павіншаваць Георгія Тамашевіча і Уладзіміра Гетманчука з юбілеем. Гэтыя асобы сапраўды людзі сваёй краіны. Анастасія Цукун, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».